Смяротны інцыдэнт на рудніку Беларусь-Калію. Па факце здарэння распачалі крымінальную справу. У Беларусі пачаўся прыём у першыя класы. Сёлета прагназуюць на траціну менш першакласнікаў, чым у 2021. І старт галоўнай спартовай падзеі году. Раскажам пра вынікі першых матчаў чэмпіянату свету па футболе. Пра гэта і не толькі ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Па факце смяротнага здарэння на Беларусь-Каліі распачалі крымінальную справу. Падчас будаўнічых работ на глыбіні больш за 600 метраў загінула адная асоба. Яшчэ двое атрымалі сур'ёзныя траўмы. Абставіны трагедыі расследуюць паводле артыкула за парушэнне правілаў бяспекі, што прывяло праз неасцярожнасць да смерці чалавека, паведаміла прэсавая служба следчага камітэту. Трагедыя на трэцім рудоўпраўлення адбылася напярэдадні ўвечары. Падчас узвядзення дзвярной солебетоннай перамычкі канструкцыя разбурылася. Траўмы несумяшчальныя з жыццём атрымаў 50-гадовы мацавальнік рудніку. Яшчэ дваіх, 34-гадовага трактарыста і 18-гадовага навучэнца каледжу, які праходзіў вытворчую практыку на прадпрыемстве, шпіталізавалі. Паводле факту здарэння прызначаны шэраг экспертызаў. Таксама спецыялісты вынялі дакументацыю датычную аховы працы. У беларускіх школах пачалі прымаць дакументы ад бацькоў, каб залічыць дзяцей у першы клас. У Міністэрстве адукацыі паведамілі, чакаць па ўсёй краіне 82 тысячы першакласнікаў. Гэтыя лічбы дзяржаўныя медыі вынеслі ў загалоўкі, але забыліся нагадаць, колькі навучэнцаў было раней. За сухой статыстыкай выявілася сапраўдная катастрофа. За 5 гадоў Беларусь згубіла амаль кожнага трэцяга першакласніка. Куды ж зніклі дзеці? Высвятляў Зміцер Смак. Калі паглядзець на адкрыццё новых школаў у Беларусі і чэргі бацькоў, можа скласціся ўражанне, быццам дзяцей у нас так шмат, што ажно школаў не хапае. Але за глянцавай карцінкай шчыльных мікрараёнаў хаваецца жудасная статыстыка. Штогод у Беларусі адкрываюць прыкладна 5 школаў, а закрываюць 50. Агучаныя лічбы сёлетніх першакласнікаў зафіксавалі гістарычную трагедыю. Да 2020 года колькасць дзяцей, што ўпершыню ішлі ў школу, трымалася прыкладна на адным узроўні. У 21-м яшчэ быў апошні рост, а потым беларускія першакласнікі пачалі хутка знікаць. Згубілі амаль кожнага трэцяга. Как Лукашенко говорит, все видно со временем, да, потом. Вот мы это и ощущаем и видим. Ситуация будет ухудшаться. Мы перешли по порогу рождаемости точку невозврата. Праблемы з дэмаграфіяй ёсць і ў іншых еўрапейскіх краінах, але Беларусь увайшла ў сусветную пяцёрку з найменшай нараджальнасцю. А калі не ўлічваць бяздзетнага Ватыкану і карлікавага Сан-Марына, то мы ў тройцы антырэйтынгу. Беларусы не толькі не хочуць нараджаць, але і масава з'язджаюць за мяжу і забіраюць з сабой дзяцей. Сярод галоўных прычынаў эксперты называюць рэпрэсіі, саўдзел у вайне, закрыццё прыватных школаў і падзенне ўзроўню адукацыі. В Европе бесплатное образование для детей. И сколько бы Лукашенко не рассказывал про социально ориентированное государство, и что только в Беларуси это все есть, это ложь. Ребенок, приезжая, допустим, говорить про Польшу, будет получать 200 евро каждый месяц, потому что он просто ребенок. Дзеці беларускіх эмігрантаў з цягам часу могуць згубіць сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Але і ў самой краіне беларусы ўсё больш перарабляюць на расейцаў. Падручнікі гісторыі перапісваюцца пад наглядам маскоўскіх спецыялістаў, а беларускамоўная адукацыя хутка знішчаецца. Если со школьного возраста нам удалось вложить в голову детей то, что мы хотим, значит, мы добились успеха. Улады рапартуюць пра 40% беларускамоўных школаў, але гэта вясковыя установы, дзе няшмат дзяцей. Калі паглядзець на рэальную колькасць вучняў, то больш за 90% першакласнікаў атрымліваюць менавіта расейскамоўную адукацыю. Для параўнання, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, на беларускай мове вучылася 76%. Цяпер у абласных гарадах няма ніводнай цалкам беларускамоўнай школы. З 20 тысячаў першакласнікаў Менску народнай мове збіраюцца вучыць толькі 300. Зміцер Смак, Белсат.
Рэпрэсіі і ціск на асобаў, датычных да еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, набылі масавы характар. Праваабарончаму цэнтру «Вясна» вядома прынамсі пра 60 ператрусаў у гэтай справе. Ціск зазнаюць і сваякі асобаў, звязаных з універсітэтам. Што цікавіць сілавікоў і ці прапануе студэнтам у гэтай сітуацыі нешта для бяспекі навучальнай установа? Ірына Дарафійчук. Маштабны пераслед, звязаны з еўрапейскім гуманітарным універсітэтам, разгарнуўся з пачатку чэрвеня. Крымінальную справу распачалі за спрыянне і фінансаванне нібыта экстрэмісцкай дзейнасці. Доказаў гэтага фінансавання і шукаюць у бацькоў цяперашніх навучэнцаў. Выясняют, было ли финансирование, как оплачивалась учеба, понятное дело, самый частый вопрос. И даже есть случаи, когда силовики выдумывают транзакции. То есть говорят, что, мол, вот с карты иностранного банка была проведена транзакция, мы о ней знаем, расскажите подробнее. Шукаюць падчас ператрусаў і доказаў датычнасці да універсітэту. Загадваюць звязацца з дзецьмі ці звязваюцца самі з акаунтаў бацькоў і патрабуюць прыехаць асабіста ці даслаць даведкі пра адлічэнне, дыпломы. Усё гэта пацвярджае датычнасць да нібыта экстрэмісцкай арганізацыі. Пры гэтым ад навучальнай установы студэнты не маюць дакладных інструкцыяў. На сайце ЕГУ інфармацыі няма, з медыямі ж кіраўніцтва кантактуе пісьмова. Былі спрошчаныя адміністрацыйныя працэдуры, звязаныя з арганізацыяй навучання, забяспечаныя магчымасці размяшчэння для студэнтаў, якім можа спатрэбіцца пераезд, а таксама створаныя дадатковыя механізмы кансультавання, якія даюць магчымасць аператыўна прадстаўляць інфармацыю і індывідуальнае падтрыманне. Вядзецца пра стварэнне гарачай лініі і псіхалагічныя кансультацыі для студэнтаў. Але гэтага замала, мяркуе Артур Баран. І запозна. Я считаю, это целиком полностью провалом антикризисного менеджмента, потому что на связь, допустим, с правозащитниками или другими профильными организациями некоммерческими и разработку этих инструкций было, как минимум полгода с момента подачи иска. Пазоў аб прызнанні ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыі генпракурор Андрэй Швед накіраваў у Вярхоўны суд яшчэ летась, 15 верасня. Але ні тады, ні пасля таго, як у красавіку паводле гэтага пазову універсітэт прызналі экстрэмісцкай арганізацыяй, кіраўніцтва заўважна не адрэагавала. Што ж яно можа зрабіць цяпер? Стаць элітнай вышэйшай школай для беларусаў замежжа, прапаноўвае Павел Савярынец у сваім тэлеграм-канале. Калі не рабіць кардынальных крокаў і пераконваць усіх, што працуем у звычайным рэжыме, скончыцца тым, што ЕГУ альбо зачыніцца, альбо ператворыцца ў адзін з заштатных, нікому не патрэбных, безаблічных варыянтаў для тых, хто не трапіў у прэстыжныя альбо нават сярэднія рэгіянальныя ВНУ. Што ж да тых, каму цяпер пагражае ціск і ператрус у Беларусі, праваабаронцы раяць знішчыць усе дакументы, якія сведчаць аб аплаце на рахункі універсітэту, пачысціць перапіску. Студэнтам жа не вяртацца ў Беларусь і не дасылаць ніякіх дакументаў. Ірына Дарафійчук, Белсат. Пад Менскам сабралі першую партыю аўтамабіляў «Сітраен». Цэны стартуюць ад 75 тысяч рублёў. Пакупнікам абяцаюць еўрапейскую якасць і льготныя крэдыты. Здавалася б, добрая прапанова для айчыннага рынку. Аднак эксперты настроеныя скептычна, згадваючы лёс ранейшых падобных праектаў. Ці ёсць рэальная выгада для беларусаў і ці чакае навінку поспех? Разбіраемся ў матэрыяле. Кампанія «Яар Груп» распачала продаж аўтаў «Сітраен», сабраных на заводзе «Юнісон» каля Менску. Машынакамплекты для іх пастаўляюцца з кітайскага Уханю, дзе працуе супольнае французска-кітайскае прадпрыемства «Дунфэн Пежо Сітраен». Ужо сабралі 48 аўтаў. Мы бачылі, што на беларускім рынку не стае бензінавых аўтамабіляў. Попыт на іх застаецца стабільны. Вядома, на рынку ўжо шмат выключна кітайскіх брэндаў, але ёсць катэгорыя спажыўцоў, якія па-ранейшаму аддаюць перавагу правераным еўрапейскім маркам. Таму мы ўпэўненыя, што за лета прададзім першую партыю. «Яар Груп» мае дамову, якая прадугледжвае пастаўку, продаж, тэхнічнае абслугоўванне і завадскія гарантыі. 3 гады або 100 тысяч кіламетраў прабегу. Вытворца прапануе 3 мадэлі «Сітраен» – Crossover C3XR, C5 Aircross і C5X, магутнасцю ад 116 до 175 конскіх сілаў. Цэны ад 75 тысячаў до 96 тысячаў рублёў.
Пакуль гэта вельмі малыя парты, што гэта нават меней за 1% рынка, таму пакуль ніякага ўплыва, конечно, не будзе. І ўвогуле самая па сябе схема ввоза крупнаузловых такіх аўтамабілей, зборка іх у Беларусі, яна ўжо некалькі разоў была паўторана, некалькі разоў яна прывяла да страты, закрыцця такіх праектаў. У 1990-е гады ў Беларусі непрацяглы час збіраліся Форды, пазней іранскія саманды на аснове французскага Peugeot 405. Больш працяглую гісторыю мае збор кітайскіх Geely на заводзе ў Барысаўскім раёне. Аўты пад брэндам BelG прадаюцца не толькі ў Беларусі, але і ў Расіі. Мы разумеем, што ў завод BelG было ўкладзена $340 мільёнаў. Такого кшталту праекты, як з Citroёнам і з кітайскай гэтай кампаніяй, яны могуць мець некую перспектыву, але пры вельмі вялікіх укладаннях у такі, ведаеце, стабільны, стагнуючы рынок Беларусі і Расіі. Я не бачу зараз людзей, кампаній, якім бы было гэта цікава. Перспектывы вельмі дрэнныя. Адметна, што каля траціны кампанентаў Citroёнаў, сабраных у Беларусі, еўрапейскай вытворчасці. Пакуль абяцаюць толькі аўты з бензінавым рухавіком, пры тым, што самая Яар Груп спецыялізуецца на дастаўцы электрычных аўтаў з Кітаю. Ян Федаровіч, Белсат. У Воршы так і не аднавілі мурал з Уладзімірам Караткевічам. Партрэт класіка беларускай літаратуры, які знаходзіўся на доме нумар 2 на вуліцы Марата, схавалі пад пластом цеплаізаляцыі падчас рэнавацыі будынку. Працу ўжо скончылі, аднак малюнак не аднавілі і нават не абяцаюць гэтага зрабіць, піша Віцебская вясна. Мурал стварыў мясцовы мастак Дмітрый Талкачоў. Яго ўрачыста адкрылі ў лістападзе 2020-го, да 90-годдзя класіка. Кампазіцыя ўключала фрагменты рукапісаў Караткевіча, ягоныя фірмовыя малюнкі на палях і радкі з верша, які прысвечаны гораду, і так і называецца «Ворша». Сцяна будынку, дзе размяшчаўся мурал, выходзіць акурат на вуліцу, што носіць імя пісьменніка. Дзяржаўная падтрымка з прыкметным дысбалансам. З фонду Лукашэнкі на рэстаўрацыю 2 рэлігійных аб'ектаў, якія ўлады афіцыйна называюць духоўнымі цэнтрамі Беларусі, вылучылі больш за 3,5 мільёны рублёў. Што праўда, памер фінансавання праваслаўнага Успенскага сабору ў Жыровічах і каталіцкага касцёла ў Буцлаве адрозніваецца ў 13 разоў. На абнаўленне праваслаўнага іканастаса накіруюць 3 400 000 рублёў, тады як каталіцкая святыня атрымае каля 260 000. Пры гэтым толькі праектныя працы ў касцёле, што моцна пацярпеў ад пажару ў 2021 годзе, каштуюць звыш 1 400 000 рублёў. Дарэчы, пасля інцыдэнту 1,5 мільёна рублёў на тэрміновыя работы ў святыні, у тым ліку на часовы дах, парафіі пералічылі грамадзяне і прадпрыемства. У Вільні ж прайшла закрытая сустрэча прадстаўнікоў беларускіх НДА, дыяспаральных арганізацыяў і бізнесу з міністрам замежных справаў Літвы Кястуці Самбудрасам. Сустрэча была закрытую, каб кожны мог шчыра падзяліцца праблемамі і прапановамі. Падрабязнасці ў нашай карэспандэнткі Глафіры Жук. На сустрэчы прысутнічалі каля 40 беларусаў. Абмяркоўваліся пытанні візаў, інтэграцыі беларусаў у Літве, сітуацыя з беларускімі школамі і еўрапейскім гуманітарным універсітэтам. Многія ўдзельнікі звярталіся да міністра па-літоўску. Сярод іх была і Наталя Калегава, кіраўніца арганізацыі «Дапамога», якая мела магчымасць расказаць міністру пра дзейнасць сваёй арганізацыі. Самое главное, что в этой встрече произошло, увидел министр о том, как много людей прекрасно говорят даже на литовском языке. Отец Рой меня просто вдохновил, прекрасно, то есть разговаривает и говорит. И мы обозначили, люди, конечно, свои личные больше проблемы обозначали. И говорили о том, что какие-то интеграционные процессы проходят. Но скорее это было все-таки про личное, про лично-общественное. Сустрэчу з міністрам замежных справаў Літвы ініцыяваў офіс Святланы Ціханаўскай. Паводле кіраўніка офісу ў Вільні Дзяніса Кучынскага, міністр адразу пагадзіўся сустрэцца з беларусамі. Ён падкрэсліў, што гэта быў першы такі візіт Будрыса ў офіс дэмакратычных сілаў у Вільні. Сёння былі агучаны і ідэі, і прапановы, і некія таксама рэкамендацыі, патрэбы. Таму вось это дзве гэтыя з 4 мэтаў,
якія ёсць. Нагадаю, это яшчэ раз дыпламатычны цэнтр застаецца менавіта ў Вільні в офісе, а другое это супраца з літоўскім урадам і з беларускімі арганізацыямі, з беларусамі тут. Я думаю, што вось эта сустрэча, она якраз паказвае, што офіс тут у Літве вось этой дзве задачы будзе працягваць закрываць, працаваць над гэтым і толькі ўзмацняць. Міністр таксама атрымаў падарункі. Віленская пекарня «Дзве булачкі», якую адкрылі былыя палітвязні, перадала яму свежую выпечку. Кіраўнік віленскага офісу паведаміў, што плануецца аналагічная сустрэча беларусаў з кіраўніцаю дэпартаменту міграцыі Літвы. Глафіра Жук, Белсат. Галоўная спартовая падзея года афіцыйна стартавала. Права адкрыць чэмпіянат свету па футболе на 48 зборных атрымалі Канада, ЗША і Мексіка, якая нарэшце зняла праклён. Пры аглушальным падтрыманні родных трыбунаў зборная гэтай краіны амаль праз стагоддзя чакання пачала мундыяль з перамогі. Пра вынікі стартавых матчаў першынства і не толькі ў нашым матэрыяле. У Мехіка вуліцы вакол легендарнага стадыёну Ацтэка запоўнілі тысячы заўзятараў з усяго свету. Песні, нацыянальныя сцягі, барабаны і запальныя мексіканскія рытмы. Так стартавала галоўнае футбольнае свята планеты. Атмасферу свята ў Мехіко стварылі не толькі тысячы заўзятараў, але і самыя незвычайныя фанаты. Адзін з іх прыехаў да стадыёну на ровары разам са сваім чацвераногім сябрам, які быў у поўным камплекце фанацкай экіпіроўкі. Мы ўвесь час ездзім па Мехіка, працуем разам. Ён не толькі так апрануты, але і выдатна працуе. Увогуле шмат пазітыўных эмоцыяў, шмат пазітыўнай энергіі. Шакіра, Андрэа Бачэлі ды і іншыя выканаўцы ўпрыгожылі цырымонію адкрыцця чэмпіянату свету па футболе перад стартавым матчам. Дарэчы, калумбійская спявачка Шакіра першая ў гісторыі выступіла на 4 мундыялях. У стартавым матчы Мексіка сустракалася з камандай Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі. Менавіта гаспадары запісалі на свой рахунак першы гол цяперашняга чэмпіянату, а ў выніку Мексіка перамагла ў сухую 2-0. Выдатная атмасфера. Мексіканцы заўсёды і ўсюды ладзяць вечарыны. Нам не патрэбная прастора, нам проста патрэбная нагода. У гэтым двубоі суддзя паказаў 3 чырвоныя карткі. Мексіканцы заканчвалі гульню ў 10, паўднёва-афрыканцаў было 9. У іншым супрацьстаянні квартэту А зборная Паўднёвай Карэі і Чэхіі выдалі драматычны матч у Гуадаляхары. Сустрэча завяршылася на карысць азіяцкай каманды. Паўднёва-карэйцы здолелі стварыць камбэк і перамаглі 2-1. Аднак за межамі футбольнага свята атмасфера аказалася не такой бясхмарнаю. У Мексіцы працягваюцца масавыя пратэсты работнікаў адукацыі, якія патрабуюць павышэння заробкаў і пенсійнай рэформы. Таму ў дзень адкрыцця мундыялю бяспеку вакол стадыёнаў прыкметна ўзмацнілі. Сёння ўвечара 22 гадзіне менскага часу на мундыяле ў барацьбу ўключыцца група Б. У Манрэале згуляюць Канада і Боснія, а ў Каліфорніі 4-й раніцы сустрэнуцца ЗША і Парагвай. Чэмпіянат свету абяцае стацца сапраўдным выпрабаваннем на трываласць для еўрапейскіх заўзятараў, паколькі турнір праходзіць у Паўночнай Амерыцы, а значыць, без начных матчаў проста не абысціся. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. І на гэтым аб'ектыве ставім кропку. Больш навінаў на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Але на гэтым не развітваюся. Эфір працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Алесем Залеўскім. Вітаю, гаспадарства. Сёння ў студыі Белсат. Чаму на 5-м годзе вайны Менск ужо не так ахвотна дэманструе сваю блізкасць да Масквы, нават у дзень Расіі? Як змяняюцца адносіны Беларусі з суседзямі на фоне міграцыйнага крызісу і санкцый? А пасля свежы выпуск нашай брусельскай праграмы «Агора», ядзерныя вучэнні, пагрозы для Беларусі і Еўропы, а таксама ці здольны Захад стрымліваць Лукашэнку і Пуціна. Не пераключайцеся. Чакае вас і традыцыйнае апытанне. Далучайцеся, спадарства.
Студыя Белсад, жывы эфір, Юлія Лабанова і Алесь Залевскі. Ще раз вітаем спадарства. Ну і адразу скочым у першую нашу тэму. Сёння ў Беларусі выпускныя вечары. У цэнтры Менску канцэрты, фотасесіі, тысячы маладых людзей, якія развітваюцца са школай. А вось яшчэ пра адну дату, якую прыпадае на 12 чэрвеня, афіцыйны Менск сёлета амаль не згадвае. У Расіі сёння галоўнае дзяржаўнае свята – Дзень Расіі. Але калі яшчэ некалькі гадоў таму яго адзначалі ў Беларусі вялікімі канцэртамі з удзелам гурта «Любэ» і Дмітрия Малікова, напрыклад, то цяпер усе абмежаваліся камерным канцэртам у філармоніі. Што гэта кажа пра адносіны паміж Менскам і Масквой на 5-м годзе вайны, неўзабаве высветлім з палітычным аналітыкам выдання «Позірк» Александром Класкоўскім. А пакуль пра факты. Яшчэ некалькі гадоў таму Дзень Расіі ў Беларусі азначалі з размахам. У Менску ладзілі вялікія канцэрты, фестывалі, культурніцкія імпрэзы. А на сцэну выходзілі вядомыя расійскія выканаўцы. Сёлета галоўным мерапрыемствам стаў канцэрт у Беларускай дзяржаўнай філармоніі. На першы погляд проста іншы фармат, але змяніўся не толькі ён. За апошнія гады вайна супраць Украіны істотна змяніла і саму Расію. Калі раней галоўныя дзяржаўныя святы былі дэманстрацыяй сілы, то цяпер Крэмль усё часцей думае пра бяспеку. Напярэдадні параду на 9 траўня Масква фактычна дамагалася часовай паўзы ў атаках, а многія рэгіёны Расіі адмаўляюцца ад масавых вулічных святкаванняў праз пагрозу беспілотнікаў. На гэтым фоне змяняецца і міжнароднае становішча, прынамсі ёсць такія спробы змяніць міжнароднае становішча Беларусі. Захоўваючы саюз з Крамлём, апошнія месяцы Менск адначасова спрабуе наладжваць кантакты з Захадам, ужо не толькі з Вашынгтонам, і шукаць дадатковую прастору для маневру. І ў нашым чаце трансляцыі ёсць адпаведнае таксама апытанне, чаму Дзень Расіі ў Беларусі сёлета сціпу, ёсць некалькі варыянтаў адказаў. Усе яны цікавыя, пакуль што не будзем іх агучваць, але ўжо пасля размовы з нашым экспертам абавязкова гэта зробім. Ну і да Александра Класкоўскага звяртаемся. Палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» знаходзіцца з намі на відэасувязі. Вітаем вас. Вечар добры. Добрый вечар. Спадару Александр, ці сапраўды вось па гэтым сціплым адзначэнню Дня Расіі ў Беларусі сёння мы можам зрабіць нейкія высновы па тым, як агулам на 5-й год вайны змяняюцца беларуска-расійскія адносіны. Мы-то разумеем, што ўжо вайна прыйшла і на тэрыторыю Расіі. На Беларусі она не прыйшла. Чаму б нам, саюзнікам, не падтрымаць Расію ў такі складаны момант? Вось якраз Александр Лукашенко і баіцца, што атрымае таксама на арэхі, таму што калі раней ён пагражаў Уладзіміру Зеленскаму, нават абражаў яго, маўляў, мы тут з Уладзімірам Уладзіміровичам дамо дыхту і гэтак далей, то апошнія месяцы сітуацыя перакулілася, так бы мовіць. Мы бачым, што цяпер ужо украінскае кіраўніцтва псіхалагічна цісне на Лукашэнку, дайшло да пагрозаў, асабліва ад кіраўніка сіл беспілотных сістэм Украіны, які носіць пазыўны «Мадзяр». Так што Лукашенко прыціх. Ён бачыць, што калі там да Урала, да Петербурга падчас там нейкага іх важнага эканамічнага форуму дастаюць расійскія дроны, то тым болей уся Беларусь пад прыцэлам. Ну і ўвогуле хада вайны, яна такая цяпер, што казыраць сваім хаўрусніцтвам з Крамлём нявыгадна, бо відавочна, што некаторыя эксперты ўжо загаварылі пра пачатак пералому. Ну так ці не, але мы бачым, што сітуацыя змяняецца пакрысе на карысць Украіны, і найперш таму, што украінцы дзейнічаюць крэатыўна, яны хутчэй асвойваюць новыя тэхналогіі, у прыватнасці звязаныя з выкарыстаннем дронаў, і гэтыя вось расійскія мясныя штурмы, так званыя, прыносяць усё меншы эфект. Таму, калі Лукашенко некалі казаў, што ось, маўляў, там на 3-4 дні толькі супраціву хопіць ва ўкраінцаў з іх драўлянымі аўтаматамі, то цяпер ужо даўно гэтых бравурных заяваў няма, і ўвогуле акуратна, ну гэта фірмавая манера Лукашэнкі, калі трэба акуратна дыстанцыявацца, што ён неаднойчы рабіў, і вось як вы згадалі, спрабаваць нейкі зандаж рабіць, каб наладзіць лепшыя дачыненні
ці хаця б склеіць тое, што было разбіта ўшчэнт у дачыненнях з Еўропай, а не толькі з Амерыкай. Спадару Александра, але без перамог на фронте, нават такімі пэўнымі паразамі, так, прынамсі ў медыйнай сферы, бо гэтыя пажары, вогнішчы, удары украінскія, яны ну, весь свет іх бачыць, так, што ў Расіі гараць, так, і аб'екты, і вось з такімі паразамі ці без перамог на фронте Расія будзе лагічна, што больш патрабаваць ад сваіх саюзнікаў, ад свайго асноўнага саюзніка Лукашенка, але ці ў гэтай сітуацыі не ёсць так, што і Лукашенка фактычна знаходзіцца ў больш моцнай пазіцыі, мацнейшай, чым быў раней перад Пуціным, ну бо і быў таксама становіцца больш сказаць магчымасцяў не Пуціну у выпадку, калі там, напрыклад, той папросіць ці націсне на больш глыбокі ўваход Беларусі ў вайну. На вашу думку, ці вось вся гэта, пакуль Расія аслабляецца, то Лукашенко ў межах так званай саюзнай дзяржавы узмацняецца? Якія дае гэта яму магчымасці? Ну, я думаю, што Лукашенко апынуўся паміж двух агнёў. З аднаго боку, канешне, ён вельмі залежыць ад Крамля, залежыць ад Пуціна, і зразумела, што ў Масквы шмат вагароў, каб на Лукашенку націснуць. Але з іншага боку, вось ён цяпер нутром адчувае тое, што украінцы асмялелі, што яны гатовы нават, як сказаў Зеленскі, дзейнічаць прэвентыўна на беларускай тэрыторыі. І вось гэты страх, ён можа пераважваць страх перад Пуціным і таму надаваць яму пэўнага імпэту ў гэтым супраціве, калі Пуцін сапраўды паспрабуе, напрыклад, настойваць на тым, каб беларускія войскі непасрэдна ўдзельнічалі ў вайне. Я яшчэ раз хачу нагадаць, што той самы Мадзяр, кіраўнік сілаў дронавых сілаў Украіны, ён адкрытым тэкстам сказаў, назваўшы Лукашэнку Лукашэскам на манер колішняга румынскага дыктатара, што, маўляў, сцеражыся. І таму я думаю, што проста нават фізічны страх за сваё існаванне ён будзе надаваць Лукашэнку упартасці. Ну і плюс, канешне, хітрасць ягоная, таму што ён заўжды паўтарае, што мы павінны рускіх братоў са спіны прыкрываць ад падступнага НАТО. Пуціну, я думаю, ён даводзіць, што мы, маўляў, для вас з'яўляемся такім зборачным цэхам, пастаўляем патрэбную прадукцыю, там тавары падвойнага прызначэння і гэтак далей. Карацей кажучы, канешне, ён будзе ў гэтай сітуацыі максімальна манеўраваць. Вось ці толькі фізічны страх Лукашэнкі з'яўляецца прычынай гэтага дыстанцыянавання ад Крамля, ад Масквы, або ўсё ж такі Лукашенко пераследуе і свае нейкія ідэі, помыслы, маю на ўвазе магчымыя перамовы з Захадам, якія пакуль адклаліся, перамовы з Злучанымі Штатамі. Можа, ён таксама не губляе надзеі нешта атрымаць, і тут проста зручны момант, каб цішэй сябе паводзіць. Безумоўна, безумоўна. Тут жа, глядзіце, на пачатку гэтай вайны Лукашенко быў у фаворы у тым плане, што расійскі вайскова-прамысловы комплекс запатрабаваў шмат тавараў, і тут і мінская электроніка, хоць яна не самая сучасная, прыдалася там для вайсковай тэхнікі расійскай, і іншыя тавары, і там форму пачалі шыць, і снарады ім нейкія там для градаў пастаўляць і гэтак далей. Вось пра гэта шмат у расследаваннях Белпола у прыватнасці гаворыцца. Але цяпер сітуацыя змянілася, таму што ўсё болей сімптомаў, што расійская эканоміка надрываецца, што яна не вытрымала вось гэта прэсінгу санкцый, гэтай мілітарызацыі. І, адпаведна, ў такой сітуацыі перспектывы атрымання ад Масквы нейкіх прэферэнцый, яны звужваюцца. І вось гэты прагматычны чыннік таксама штурхае Лукашэнку да таго, каб наводзіць масты з Вашынгтонам і з Еўропай таксама, таму што адно з другім звязана. Мы ведаем добра гэты сюжэт калійны, у прыватнасці, калі амерыканцы знялі свае абмежавальныя
меры супраць Мінска, але ўсё адно маршрут праз Клайпеду, самы выгадны для перавалкі калію, заблакаваны. Таму мы бачым, што Лукашенко відавочна спрабуе праз Вашынгтон націснуць на тых жа літоўцаў, і не толькі на іх, нават у Варшаву і ў Кіеў. З дзяржаўнага дэпартамента ЗША адпаведныя пайшлі звароты. Ну і паралельна узмацнілася актыўнасць беларускай дыпламатыі непасрэдна на еўрапейскім трэку. У прыватнасці той самы намеснік міністра замежных спраў Ігар Секрэта казырае тым, што кожны тыдзень прыязджаюць з Еўропы эмісары, і тут тая сітуацыя, калі ёсць падставы думаць, што гэта не блеф. Мы ведаем пра пэўныя візіты, мы ведаем у рэшце рэштаў пра званок Макрона, пасля якога прыехаў ад яго таксама высокапастаўлены эмісар. Таму тут зандаж ідзе з абодвух бакоў. Іншая рэч, што самая цяжкая тут акалічнасць для Мінска, гэта ягоны менавіта саўдзел у агрэсіі. І, канешне, спадзявацца, што Еўропа перагледзіць сваю санкцыйную палітыку, ад пугі пяройдзе да перніку, пакуль Мінск з'яўляецца суагрэсарам, ну, гэта немагчыма, гэта наіўна. Хаця тыя ці іншыя суседнія краіны, яны вось спрабуюць нейкім чынам ўсё ж такі хоць абмежавана палепшыць, нармалізаваць дачыненні з Мінскам. Тая ж Польшча, як вядома, вось удалося правесці складаную камбінацыю пры падтрымцы тых жа амерыканцаў, каб вызваліць Анджэя Пачобута, і тут нейкія перспектывы намеціліся, і міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі нават загаварыў пра магчымую перазагрузку адносін. Ну, але гэта прыватны пакуль такі вельмі сціплы прыклад. Так, спадару Александр, на жаль, так, ну, завяршаецца у нас час адведзены на размову. Сёння пятніца, перад намі яшчэ вялікая праграма Агора з Брюсселя, таксама на падобныя тэмы, але не магу не запытацца. Сёння Александр Лукашенко даў вялікае інтэрв'ю Эль Арабі. Мы пакуль што не маем гэтага ўсяго інтэрв'ю. Там паўпершага яго толькі нейкія цытаты скідае, за што я зачапіўся і паглядзеў нават на відэа, як Лукашенко досыць упэўнена заявіў пра тое, што ён перакананы, што канфлікт ва ўкраіне можа скончыцца да канца года. Вось на вашу думку, максімальна як гэта можна, так, коротка, гэта ён нешта ведае, так, ці гэта ўсё-такі такі піар, што, маўляў, можа скончыцца, бо мы ведаем, як яго скончыць, вось прыязджаеце да нас у Менск на мірную пляцоўку. Згуляць голуба міру. Так. Ну, часткова ён можа ведаць пра сітуацыю з закулісных размоваў з Пуціным, потым ён бачыць вось гэту змену сітуацыі на фронце, і сам Зеленскі таксама кажа, што ўвосень можа адкрыцца акно магчымасцяў для перамоў. Так што пэўны грунт пад гэтымі выказванні ёсць, і гэта той выпадак, калі, дай Бог, каб гэтыя прагнозы спраўдзіліся. Зразумела. Дзякуй вялікі. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік «Позірк», быў у нас у студыі. Дзякуй вялікі. І абмяркоўвалі мы апошнія змены у адносінах паміж Масквой і Менску на фоне паразаў Расіі на ўкраінскіх франтах. Ну, гаспадарства, наша улюбёная рубрика «Жыццё рэгіёну». Так, мы робім яе разам з БГ Медыа і пачынаем з Берасці, дзе рыбак зняў серыю відэа пра заход мясцовых азёраў у мікрараёне Гершоны. Ён знайшоў некалькі такіх закрытых вадаёмаў, якія мусілі быць публічнымі. Але ўладальнікі навакольных дамоў іх загарадзілі. Недзе паставілі веснічкі да масткоў, а недзе загарадзілі плотам і нават абнеслі калючым дротам цэлы перыметр. У выніку там ніяк не падступіцца, каб палавіць рыбу. Пасля розгаласу ў тык-току ў справу ўключыўся берасцейскі гарвыканкам. Чыноўнікі правялі рэйд і выдалі прадпісанне на дэмантаж незаконных агароджаў. А вось як уласна выглядаюць гэтыя канструкцыі. Коттеджи здесь. И, короче, у обычных рыбаков позахватывали, территорию олигархи. Понаставляли себе таких вот заборов. Не, вопросов нет, как бы красиво сделали.
Вот ухоженная территория, мусора как бы нету нигде. Вот. Ну, короче, на мостик не зайти, порыбачить там нельзя. Территория вся общая. Как бы, ну, и это противозаконно еще, во-первых, раз. Это место, это Гершоны, там, где мужик захватил полностью себе озеро. Он не стал строить мостики, как в Гершонах, там, где я, а просто взял, загородил его решетками, тут палок понакидал. Вот. В течение 5 лет он его полностью оприходовал для себя. Как бы люди не возмущаются, да, и фиг с ним. Колючки нацеплял. Вот все его подходы, все ограничил. Якія сумленныя ў нас адказныя грамадзяне. І спадарства, анансавалі мы вам, што абавязкова ёсць у нас і традыцыйнае апытанне пад трансляцыяй у Ютубе. Сёння мы у вас пыталіся, чаму дзень Расіі ў Беларусі сціплы, і варыянты адказаў: Менск дыстанцуецца ад Масквы. Дарэчы, такога меркавання пратрымліваўся Александр Класкоўскі, эксперт нашага эфіру. Не да святаў, другі варыянт, што за дзень Расіі, і трэці, ды нармальна адзначылі. У вас ёсць яшчэ час прагаласаваць, і ў канцы нашага эфіра падсумуем вынікі. Так, ну пакуль што палова адмаўляецца прызнаваць, што сёння нейкі дзень Расіі. Мы ж з Беларусі, з Расіі і з гершанаў нашых пераносімся ў Брусэль. Там у еўрапейскім парламенце нашыя калегі запісалі новы выпуск праграмы «Агора» – «Беларускі вектар». Адна з галоўных тэмаў – гэта расійская ядзерная зброя ў Беларусі і пытанне, якое ўсё часцей гучыць у Еўропе. Ці можа наша краіна стаць мішэнню ў выпадку канфлікту паміж Расіяй і НАТО? Перадаем слова Ганне Любяковай. Вітаю вас на праграме «Агара. Беларускі вектар» на тэлеканале «Белсат». Я Ганна Любякова. Сёння мы абмяркуем ролю Беларусі ў еўрапейскай архітэктуры бяспекі, ад расійска-беларускіх ядравых вучэнняў і вайны супраць Украіны да эвалюцыі падыходаў Еўропы да Менску і будучыні самой Беларусі. Да нашай дыскусіі далучыліся дэпутаты Еўрапарламенту ад Літвы і Чэхіі Віргініюс Сінкевічус і Нікала Бартушак, а таксама Тым Газабрук, прафесар міжнароднай палітыкі універсітэту Генту у Бельгіі. Дзякую всім, што далучыліся. Віргініюс, маё першае пытанне да вас. У мінулым месяцы Беларусь і Расія адпрацавалі дастаўку і прымяненне ядравых боепрыпасаў, а Украіна назвала Беларусь ядравым плацдармам каля межаў НАТО. У той жа час аналітыкі папярэджваюць, што гэта не абавязкова азначае непазбежнасць новага наступу супраць Украіны. Як гэта ўспрымаюцца ў Літве? Перш за ўсё, безумоўна, гэта ўспрымаецца вельмі негатыўна. Гэта яшчэ адно пацвярджэнне таго, што Беларусь, як мы часта схільныя думаць, мае дыктатара Александра Лукашэнку, але фактычна ён ужо не кантралюе сітуацыю ў краіне. Відавочна, што Расія за сваёй пастаяннай агрэсіўнай вонкавай палітыкай працягвае ціснуць далей. Я сапраўды не думаю, што грамадзяне Беларусі хочуць бачыць ядравую зброю на сваёй тэрыторыі. Ніводзін еўрапейскі ці літоўскі палітык ніколі не ставіў пад сумнеў тэрытарыяльную цэласнасць або незалежнасць Беларусі. Наадварот, гэта заўсёды падтрымлівалася, таму ў размяшчэнні ядравай зброі няма ніякай неабходнасці. Гэта адпавядае выключна інтарэсам Расіі, якая імкнецца яшчэ больш пагоршыць сітуацыю ў рэгіёне. Але яшчэ горш тое, што гэта непазбежна выклікае рэакцыю з іншага боку і напружанне пачынае нарастаць. І я сапраўды не хацеў бы, каб Беларусь была закладніцай Расіі ў гэтай сітуацыі, калі сама яна мае вельмі мала магчымасцяў уплываць на падзеі, але выкарыстоўваецца як інструмент для далейшага павышэння напружанасці. Бо гэтае напружанне накіравана не толькі супраць Украіны. Як вы ўжо згадалі, тэрыторыя Беларусі выкарыстоўвалася для нападу на Украіну. Я вельмі добра памятаю, як быў міністрам эканомікі і сустракаўся з тагачасным прэзідэнтам Пятром Парашэнкам. Ён ужо тады ведаў, што гэта можа адбыцца. І калі б нешта адбылося, Лукашенка мог бы толькі папярэдзіць яго прыкладна за 48 гадзін, але не змог бы нічога зрабіць, каб перашкодзіць праходжанню расійскіх войскаў праз тэрыторыю Беларусі. Цяпер жа сітуацыя становіцца яшчэ больш небяспечнай з размяшчэннем ядравай зброі, што таксама павышае напружанне з боку НАТО. Давайте якраз паговорым пра рэакцыю НАТО, пра якую вы згадалі. Літва нядаўна абмяркоўвала магчымасць размяшчэння амерыканскай ядравай зброі як дадатковага фактару стрымлівання. Ці ўзмоцніць размяшчэнне амерыканскіх ядравых сродкаў бліжэй да Беларусі бяспеку, ці гэта можа стаць дадатковым фактарам эскалацыі? Што вы думаеце?
Гэта класічная дылема, якую трэба вырашыць. Ці стане гэта элементам стрымлівання і знізіць рызыкі, ці наадварот будзе далей павялічваць напружанасць. Я проста хачу адзначыць, што дыскусія ў Літве пра магчымасць размяшчэння амерыканскай ядравай зброі, якая запатрабавала б нават зменаў у Канстытуцыі, насамрэч стала рэакцыяй на тое, што адбылося ў Беларусі. І я не думаю, што нехта з грамадзян хоча быць уцягнуты ў такую сітуацыю. Мы выразна бачым, што Расія дзейнічае надзвычай агрэсіўна, цярпіць няўдачу ў вайне супраць Украіны і шукае магчымасці пашырыць напружанне ў іншых рэгіёнах. Магчыма, каб крыху палегчыць сваё становішча на ўкраінскім фронце. Але гэта таксама нагода для грамадзян Беларусі задумацца, ці хочуць яны быць закладнікамі такой агрэсіўнай і фактычна тэрарыстычнай вонкавай палітыкі, якую праводзіць Расія. Сапраўды, каб было зразумела, гэта, вядома, адказ і рэакцыя на тое, што робіць Расія і рэжым у Беларусі. Гэта не эскалацыя з боку і развязваць НАТО. Такім чынам тут усё зразумела. У мяне ёсць пытанне адносна іншага аблічча Беларусі. Нікала, пытанне да вас. Абраная прэзідэнтка Святлана Ціхановская неўзабаве наведае Чэхію. Давайце пагаворым пра іншы бок Беларусі. Ці ёсць у развязу стратэгія адносна таго, як падтрымліваць дэмакратычныя сілы Беларусі з аднаго боку, а з другога боку, як вы бачыце значна больш жорсткі падыход у сферы бяспекі ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі? Як спалучаць гэтыя два падыходы і гэтыя дзве стратэгіі? Вядома, уся сітуацыя, якая цяпер адбываецца ў Беларусі пры рэжыме Лукашэнкі, сур'ёзная праблема не толькі для грамадзян Беларусі, але і для Украіны, а таксама для ўсяго еўрапейскага звязу, бо яна стварае для нас рызыкі бяспекі. Калі існуе нестабільная сітуацыя і аўтарытарны рэжым, гэта безумоўна ўплывае і на еўрапейскі звяз. З аднаго боку, нам не варта панікаваць, але з другога боку мы не павінны недаацэньваць усю сітуацыю, бо гэта сапраўды рызыка для ўсіх суседніх краінаў. Мы таксама бачым, што Беларусь з 2021 года ўжо не проста саюзнік Расіі, але паступова становіцца часткай расійскай вайсковай інфраструктуры. І гэта тое, на чым мы павінны сур'ёзна засяродзіцца. Святлана Ціхановская, безумоўна, адна з найбольш вядомых прадстаўніц беларускага дэмакратычнага руху. І тут, на маю думку, вельмі важна адрозніваць рэжым Лукашэнкі ад грамадзян Беларусі, якія імкнуцца да дэмакратычных каштоўнасцяў. Гэта вельмі важна, бо людзі сапраўды маюць патрэбу ў нашай падтрымцы. Яны заслугоўваюць свабоды і права жыць у стабільных умовах. І гэта неабходна падкрэсліць. Святлана Ціхановская была запрошаная ва ўкраіну на сустрэчу з прэзідэнтам Зеленскім. І, на мой погляд, гэта добры знак. І, як я ўжо казала, Украіна дэманструе, што адрознівае рэжым Лукашэнкі ад грамадзян Беларусі і беларускага народу. Мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы. Вельмі добра, што вы пра гэта згадалі, але пакуль спынімся тут. Аднак я хацела б удакладніць наконт падтрымкі грамадства, пра якую вы казалі. Што менавіта вы маеце на ўвазе? Што можа зрабіць Чэхія, што можа зрабіць еўрапейскі звяз для народу Беларусі? Гэта добрае пытанне, бо, вядома, вядуцца размовы пра тое, як і дзе павінен займаць пазіцыю еўрапейскі звяз. І ці варта нам спрабаваць весці дыялог, ці не варта гэтага рабіць. І хто насамрэч будзе прадстаўляць еўрапейскі звяз у такіх кантактах. Такім чынам, ёсць розныя варыянты. Пакуль што вельмі шмат чаго застаецца незразумелым. Я не думаю, што наша задача вызначаць, хто павінен быць лідарам еўрапейскага звязу. Але мы павінны сказаць, што сітуацыя ў Беларусі сапраўды ўплывае на бяспеку, якую мы маем тут у еўрапейскім звязе. Калі гаварыць пра нелегальную міграцыю, то было некалькі выпадкаў, калі, напрыклад, людзей дастаўлялі да межаў Польшы і было каля 40 тысячаў незаконных уездаў, ці, прынамсі, спробаў уезду ў Польшчу. Гэта таксама аслабляе нашы пазіцыі, бо ўвага НАТО тады была скіраваная менавіта туды. Такім чынам, я таксама бачу ў гэтым аслабленне пазіцыяў еўрапейскага звязу. Арганізаваны міграцыйны крызіс сапраўды працягваецца, праўда, нягледзячы на пік, які адбыўся ў 2021 годзе, ён нікуды не знік. Вядома, былі ўведзеныя санкцыі, але пакуль не здолелі цалкам ліквідаваць гэты крызіс. Але давайте вернемся да вайсковых вучэнняў. Такім чынам, вы ўспрымаеце гэтую дэманстрацыю, ці ўсё ж лічыце, што існуе рэальная пагроза эскалацыі, перш за ўсё з боку Расіі, але таксама пры падтрымцы рэжыму Беларусі? Я ў асноўным бачу ў гэтым элемент палітычнай дэманстрацыі, палітычны сігнал і сродак стрымлівання. Але гэта не азначае, што мяне гэта не турбуе.
турбуе. На маю думку, удзел Беларусі ў гэтых вайсковых і ў тым ліку ядравых вучэннях выглядае вельмі трывожна. Гэта сігнал з боку Расіі пра тое, што яна гатовая выкарыстоўваць ядравую зброю, што яна валодае ядравай зброяй і што гэта частка яе рэакцыі на еўрапейскую падтрымку Украіны. Гэта таксама спосаб рэагавання на тое, што Украіна робіцца смялейшую і наносіць удары па аб'ектах на тэрыторыі Расіі. Такім чынам, гэта палітычны сігнал, але вельмі трывожны палітычны сігнал. І той факт, што цяпер у гэта ўключаная Беларусь, таксама выглядае для мяне вельмі трывожна. Чаму, на вашу думку, у гэта ўключана Беларусь? Ну, для гэтага ёсць розныя прычыны. Адна з іх, я думаю, заключаецца ў тым, што гэта можа быць спосабам запэўніць рэжым Лукашэнкі. Маўляў, вы вельмі важныя для нас. Мы размяшчаем ядравую зброю на вашай тэрыторыі, таму вы настолькі важныя для нас, што мы умяшаемся, калі адбудзецца народнае паўстанне. Мы умяшаемся, калі Еўропа пачне падтрымліваць апазіцыю. Гэта таксама спосаб пашыранага стрымлівання, каб сказаць Еўропе: калі вы падтрымліваеце беларускую апазіцыю, мы умяшаемся. Але я думаю, што самая важная прычына, чаму Пуцін робіць гэта, заключаецца ў тым, што гэта спосаб праекцыі сілы наперад. Калі паглядзець на ядравы арсенал Расіі сёння, у яе няма тактычнай ядравай зброі або тактычных ядравых ракет, здольных дасягаць тэрыторыі Літвы, Украіны або Польшы. Магчыма, нешта такое ёсць у Калінінградзе, але мы ў гэтым не ўпэўненыя. Акрамя таго, у яе няма тактычнай ядравай зброі для такіх задач. Таму размяшчэнне тактычнай ядравай зброі ў Беларусі фактычна дае Расіі магчымасць нанесці ядравы удар з выкарыстаннем тактычных ядравых ракет. Гэта быў бы меншы ўзровень эскалацыі, чым выкарыстанне стратэгічных ядравых ракет. Таму гэта дае ёй дадатковы варыянт дзеянняў. Але больш за ўсё мяне турбуе тое, што тычыцца беларускага насельніцтва, і мы ўжо пра гэта казалі. У гэты працэс уцягваюцца беларускія вайскоўцы. Цяпер у іх з'яўляецца магчымасць наносіць ядравы удары па тэрыторыі НАТО або па Украіне, падзяляючы адказнасць з Беларусю. Робячы гэта, яны могуць спадзявацца, што калі выкарыстаюць ядравую зброю разам з Беларусю, НАТО будзе наносіць удары не па Расіі, а па Беларусі. Такім чынам, Беларусь фактычна становіцца ядравым буферам для Пуціна. У гэтым і заключаецца цынізм рэжыму Лукашэнкі. Ядравая зброя робіць Лукашэнку больш абароненым, але адначасова робіць менш абароненым насельніцтва краіны. Фактычна, беларускае насельніцтва ператвараецца ў ядравы буфер для Расіі. І гэта вельмі цынічна. Расія абараняе сябе, ставячы Беларусь і беларусаў пад небяспеку. Але наколькі імаверны сцэнар патэнцыйнага адказу з боку НАТО ў выпадку нападу? І як гэта магло б адбыцца? У 2022 годзе было шмат размоваў пра тое, што Расія можа скарыстаць тактычную ядравую зброю не ў Беларусі, а ва ўкраіне. І тады НАТО вельмі выразна заявіла: калі Расія гэта зробіць, мы не будзем адказваць ядравай зброі, але адкажам звычайнымі ўзбраеннямі, прычым вельмі эфектыўна. Па сутнасці яны заявілі: мы выведзем з ладу ключавую інфраструктуру Расіі. Таму найбольш імаверна, што калі Расія выкарыстае ядравую зброю ва ўкраіне або супраць тэрыторыі НАТО, адказ не будзе ядравы. НАТО адкажа звычайнымі ўзбраеннямі, але вельмі жорстка, ударамі па розных вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Расіі. Таму я думаю, што адказам НАТО не стане удар па Беларусі, але ўжо сам факт таго, што Пуцін можа прымусіць нас думаць, быццам Беларусь з'яўляецца для яго ядравым буферам, робіць нас менш бяспечнымі, бо гэта дае яму дадатковы ядравы варыянт, вельмі цынічны варыянт, пры якім ён выкарыстоўвае беларускае насельніцтва як буфер перад сабой. І гэта мяне сапраўды турбуе. Я думаю, што беларусам вельмі важна гэта пачуць. Акрамя таго, у нас ёсць даследаванне Chatham House, якое паказвае, што большасць беларусаў выступае супраць размяшчэння расійскай ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Але, вядома, працуе пралукашэнкаўская прапаганда, якая спрабуе паказаць, што гэта нібыта абароніць Беларусь, хоць насамрэч усё адбываецца наадварот. І тут вельмі цікава розніца з Літвой, дзе парламент фактычна будзе галасаваць аб гэтым пытанні, дзе грамадства павінна пагадзіцца з такім рашэннем. У выпадку ж Беларусі я нават не думаю, што Лукашенко меў права голасу ў гэтым пытанні. У 2002 годзе, вядома, рэжым унёс змены ў Канстытуцыю падчас так званага фіктыўнага рэферэндуму. Такім чынам, з Канстытуцыі Беларусі сапраўды быў выключаны без'ядравы статус краіны. Але давайте перайдзем да іншай тэмы, бо яна таксама вельмі цікавая. Ці можна стрымліваць дыктатара, не размаўляючы з ім? І калі вы ўсё ж размаўляеце з ім, ці не легітымізуеце вы яго такім чынам?
Віргініус, прэзідэнт Макрон таксама патэлефанаваў Лукашэнку ў мінулым месяцы, зусім нядаўна. І гэтая размова, здаецца, сведчыць пра тонкі, але важны зрух. На працягу многіх гадоў падыход еўразвязу грунтаваўся на ізаляцыі і непрызнанні. Але пасля апошніх расійска-беларускіх вучэнняў Макрон, як паведамляецца, папярэдзіў Лукашэнку наконт пытанняў бяспекі і пра тое, што Беларусь не павінна ўдзельнічаць у магчымых нападах, асабліва ў вайне супраць Украіны. Ці можна гаварыць пра новы еўрапейскі падыход? Як гэта ўспрымаецца ў Літве, асабліва ўлічваючы, што Літва традыцыйна выступае за больш жорсткую пазіцыю? Я думаю, што калі спытаць усіх, хто сядзіць за гэтым сталом, а таксама звычайных грамадзян, то ўсе скажуць, заўсёды трэба шукаць дыпламатычнае рашэнне. Але часам гэта проста немагчыма. Лукашенка заўсёды быў віртуозам размоваў з абодвума бакамі, але пры гэтым працягваў рабіць тое, што рабіў заўсёды – узмацняць кантроль над грамадзянскай супольнасцю. Па сутнасці, кожнага апанента зняволілі. Кожнага журналіста, які хоць на хвіліну дапусціў думку, што гэты рэжым не з'яўляецца добрым, зняволілі. Я ўжо не кажу пра прадстаўнікоў апазіцыі, іх таксама зняволілі. І на працягу многіх гадоў гэта не змяняецца. Я думаю, што прэзідэнт Трамп прыклаў шмат намаганняў, каб размаўляць з Владзімірам Пуціным. І тут, у Еўрапарламенце, нас таксама абвінавачвалі ў тым, што мы нібыта распальваем вайну ва ўкраіне і не даём шансу дыпламатычнаму развязанню. Адбылася сустрэча на Алясцы. І што? Сітуацыя ва ўкраіне палепшылася? Не, яна стала яшчэ горш. Расія пачала яшчэ больш жорстка атакаваць цывільныя аб'екты ва ўкраіне. Колькасць ахвяр павялічылася. Таму я думаю, што размовы з такімі рэжымамі, на жаль, гэта хутчэй сігнал для шырокай аўдыторыі, каб паказаць. Мы спрабуем, але рэальнасць такая, што гэтыя рэжымы робяць усё магчымае, каб захаваць сябе пры ўладзе. Такія размовы даюць рэжыму магчымасць паказаць сваім алігархам і колам падтрымкі. Бачыце, я ж казаў вам, пачакайце некалькі гадоў. Цяпер нас адсунулі ў бок, але потым нас зноў запросяць за стол перамоваў. Мы скажам ім тое, што яны хочуць пачуць, а потым вернемся і будзем рабіць тое, што самі хочам. Так адбываецца ўжо шмат гадоў, і гэта тычыцца не толькі Расіі і Беларусі. Я думаю, што гэты сцэнар, паводле якога дзейнічаюць дыктатуры, ўсюды аднолькавы. І нават санкцыі, на жаль, аказаліся недастаткова эфектыўнымі супраць такіх рэжымаў. Але Дарэчы, яны ўсё яшчэ дзейнічаюць, эканоміка запавольваецца. Эканоміка, так, але ўлады імкнуцца прымяншаць маштаб праблемаў, бо ў краіне няма свабодных СМІ. Таксама людзі часта нават не маюць паўнавартаснага доступу да інтэрнэту. І Расія цяпер ужо выпрабоўвае гэта на практыцы, напрыклад, адключаючы інтэрнэт у асобных раёнах Масквы. Такім чынам, праз падкантрольныя СМІ яны звычайна тлумачаць усе праблемы тым, што гэта нібыта віна Захаду. Але пры гэтым кажуць, наш вялікі лідар шукае рашэнні. Лукашенка вельмі вядомы тым, што ездзіць па фермах і вучыць людзей, як правільна калоць дровы. Але людзі ж бачаць, што існуе крызіс, што растуць цэны, ёсць інфляцыя, эканоміка расце не так хутка, як раней, існуе ізаляцыя. Людзі гэта таксама заўважаюць, і СМІ, вядома, таксама існуюць. Мы самі прыклад гэтага. Мы дасягаем аўдыторыю ўнутры краіны, нягледзячы на тое, што працуем на выгнанне. Таму тут, безумоўна, існуе такі дваісты падыход. З аднаго боку, ізаляцыя рэжыму, і, наколькі я чую, Літва будзе працягваць прытрымлівацца гэтай лініі. Я лічу, што неабходна і далей чыніць ціск і паслаць вельмі выразны сігнал, таму што або рэжым сапраўды робіць крокі назад, дазваляе свабодныя СМІ, вызваляе палітычных вязняў, але вызваляе іх не для таго, каб сёння адпусціць некалькі соцень чалавек, а заўтра пасадзіць яшчэ 1000. Што якраз і адбываецца? Менавіта, пра гэта я і кажу, таму я не бачу сапраўдных зменаў, і я не думаю, што яны адбываюцца. Я з вялікай павагай стаўлюся да прэзідэнта Макрона, да лідараў еўразвязу, але, на мой погляд, ім трэба больш размаўляць з грамадзянскай супольнасцю і прыслухоўвацца да яе. Трэба думаць пра тое, як умацаваць грамадзянскую супольнасць, як дапамагчы ёй даносіць свае пасланні да шырокіх колаў беларускага грамадства і стаць процівагай дзяржаўным СМІ, якія фінансуюцца з бюджэту і, на жаль, займаецца таксама прапагандай і прамываннем мазгоў. Нікала, у мяне таксама ёсць да вас крыху філасофскае пытанне адносна тэлефоннай размовы прэзідэнта Макрона з Лукашэнкам. На працягу многіх гадоў многія ў еўразвязе ўспрымалі Лукашэнку як чалавека, які цалкам залежны ад Пуціна. Але ці не легітымізуе такая размова Лукашэнку ў пэўнай ступені? Якая ваша думка?
Гэта сапраўды вельмі добрае пытанне, размаўляць ці не размаўляць. Я думаю, што калі мы паглядзім на пазіцыю еўразвязу і спытаем людзей і палітыкаў, то убачым, што яна даволі ясная. Рэжым Лукашэнкі – аўтарытарны рэжым. Мы таксама добра разумеем рызыкі, якія ён стварае. Аднак, калі мы хочам займацца рэалістычнай палітыкай, трэба прызнаць, што пытанні бяспекі часам патрабуюць камунікацыі. Незалежна ад таго, дапаможа гэта ці не. Менавіта гэта, на мой погляд, і спрабаваў зрабіць прэзідэнт Макрон. Але, як я ўжо казала, вельмі важна, каб у еўразвязу было адзінае кіраўніцтва і выразнае лідарства. Таму трэба вызначыць, хто менавіта павінен весці такія размовы і які агульны падыход павінен выкарыстоўваць еўразвяз. Не ад імя асобнай краіны, а ад імя ўсяго еўразвязу, выступаючы адзінай і моцнай пазіцыяй. Мы павінны дзейнічаць разам і мець чалавека, які будзе прадстаўляць і агучваць пазіцыю еўразвязу. На мой погляд, менавіта гэтага цяпер не хапае. І, вядома, калі мы гаворым пра грамадзянскую супольнасць Беларусі, вельмі важна паказаць людзям, што мы на іх баку. Важна даваць ім сілы і надзею на будучыню, паказаць, што мы падтрымліваем іхнія імкненні да свабоды і дэмакратычных каштоўнасцяў. Пазітыўны погляд на будучыню – гэта насамрэч моя любімая тэма. Я лічу, што менавіта на гэтым нам варта больш засярожвацца, я з вамі згодная. Я таксама думаю, што гэта была папераджальная размова. Гэта быў не званок з мэтай легітымізацыі Лукашэнкі, а хутчэй спроба перасцерагчы яго ад далейшай дапамогі Расіі. Яшчэ адзін прыклад таго, што ўжо адбывалася раней. 4 гады таму прэзідэнт Макрон таксама тэлефанаваў Лукашэнку, калі пачалося ўварванне, але гэта нічога істотна не змяніла. Лукашенко працягваў дапамагаць Пуціну ў вайне. Мы гэта ведаем. Вядома, беларускіх войскаў няма на поле бою ва ўкраіне, але гэта адбылося не дзякуючы Лукашэнку, а з іншых прычын. Я хачу вельмі коротка перайсці да іншай тэмы, але яна таксама вельмі важная, бо мы ўжо закранулі пытанне лідарства. Украіна не ўваходзіць у развяз, але гэта таксама прыклад лідарства, які я хацела бы абмеркаваць. Прэзідэнт Зеленскі нядаўна запрасіў Святлану Ціханаўскую ў Кіеў. Гэта быў яе першы візіт у Кіеў пасля 2020 года і пасля пачатку поўнамаштабнай вайны ў 2022 годзе. Тым, як вы ацэньваеце гэта? На працягу многіх гадоў Украіна паводзіла сябе больш асцярожна, бо, як мне здаецца, не хацела дадаткова раздражняць Лукашэнку. Што гэта візіт азначае для Беларусі, для беларускіх дэмакратычных сілаў, для Украіны і для еўразвязу? Для мяне гэта вельмі важная падзея, бо яна паказвае, што Зеленскі і Украіна нарэшце ўспрымаюць беларускую апазіцыю як сапраўднага і паўнавартаснага партнёра. Як вы ўжо адзначылі, раней яны дзейнічалі вельмі асцярожна. Яны захоўвалі каналы камунікацыі з рэжымам Лукашэнкі. Цяпер адбываецца амаль супрацьлеглае. Яны фактычна ігнаруюць рэжым Лукашэнкі і размаўляюць з апазіцыяй. І гэта, на мой погляд, добра. Я думаю, што для гэтага ёсць дзве прычыны. Па-перша, усё пачалося яшчэ ў студзені, калі яны сустрэліся ў Вільні. Але гэта таксама частка шырэйшай эвалюцыі, у рамках якой Зеленскі стаў значна менш асцярожным у адносінах да Лукашэнкі. Напрыклад, у лютым Украіна ўвяла санкцыі супраць Беларусі. Акрамя таго, былі ўсе гэтыя публічныя заявы пра тое, што Зеленскі папярэджваў Беларусь не ўмешвацца ў вайну. Гучалі нават словы пра тое, што ва Ўкраіны ёсць каля 500 цэляў Беларусі, па якіх яна можа нанесці ўдар. Таму можна бачыць, што Зеленскі сапраўды стаў дзейнічаць значна больш рашуча. І я думаю, што адна з прычынаў гэтага – асцярога Украіны, што Беларусь можа паступова выйсці з міжнароднай ізаляцыі. Адміністрацыя Трампа ўжо змягчыла частку санкцыяў супраць Беларусі, у тым ліку ў сферы ўгнаенняў, а таксама ў снежні пайшла на пэўныя крокі ў абмен на вызваленне зняволеных. Беларусь таксама фігуруе ў дыскусіях, звязаных з мірнымі ініцыятывамі Трампа, хоць не варта надаваць гэтаму занадта вялікае значэнне. Так, яны сапраўды запрасілі Лукашэнку, таму я думаю, што адна з рэчаў, якія цяпер робіць Зеленскі, гэта спроба паказаць, не варта легітымізаваць гэтага чалавека, бо гэта не той чалавек, з якім можна весці нармальны дыялог. І яшчэ адна прычына, на мой погляд, заключаецца ў тым, што Зеленскі проста стаў больш упэўнены ў сваіх дзеяннях. Мы бачым гэта па ўдарах беспілотнікаў па Маскве. Зеленскі стаў больш упэўненым і больш рашучым. І ва ўкраіне, здаецца, прыйшлі да высновы, што стратэгія не правакаваць Лукашэнку асабліва не дапамагае, бо Лукашэнко
Лукашенко гэта па сутнасці марыянетка Пуціна. Дык навошта спрабаваць яго задобрываць? Ці будзе Беларусь яшчэ больш падтрымліваць Расію, залежыць не ад стаўлення да яе Украіны, а ад таго, што вырашыць Пуцін. Таму я думаю, што Зеленскі проста перастаў бачыць сэнс у спробах задобрываць Лукашэнку і вырашыў, што значна важней дэлегітымізаваць рэжым Лукашэнкі і, наадварот, легітымізаваць беларускую апазіцыю ў вачах беларускага грамадства. Мне таксама здаецца, што Лукашенко разумее, Украіна зноў пачынае перахопліваць ініцыятыву. І, вядома, калі Украіна наносіць удары далёка ўглыб тэрыторыі Расіі, яна таксама можа нанесці удар у адказ па аб'ектах у Беларусі. Гэта таксама адна з прычынаў, чаму я не вельмі баюся таго, што Беларусь або рэжым Лукашэнкі непасрэдна ўступяць у вайну. Па-першае, гэта было б вельмі небяспечна для беларускіх вайскоўцаў, якія не маюць баявога досведу. Адкрыццё новага фронту ў кірунку Кіева таксама было б вар'яцтвам, бо яны ўжо спрабавалі гэта зрабіць у 2022 годзе і пацярпелі няўдачу. І, як бы правільна адзначылі, гэта фактычна адкрыла б для Украіны магчымасць наносіць удары па беларускіх аб'ектах з дапамогай беспілотнікаў. Пры гэтым Украіна ўжо цяпер здольная наносіць удары па цэлях далёка ўглыб тэрыторыі Расіі. Таму Беларусь стала вельмі лёгкай мішенню для Украіны, і для Лукашэнкі было вельмі небяспечна ісці на такі крок. Мы абмеркавалі пытанне бяспекі, рызыку ядравай эскалацыі, палітыку Еўропы, у дачыненні да Менску і будучыні Беларусі ў рэгіёне, які хутка змяняецца. Дзякую Віргінію Сусенкевічусу, Ніколе Бартушак і Тыму Газабруку за удзел у нашай дыскусіі. І дзякую вам за ўвагу. Вяртаемся ў студыю Белсат. Так, ну і ў працяг вось дыскусіі нашых калегаў у Брусэлі пра тое, што смеласці перамогі пэўныя на фронце з боку Украіны таксама і змянілі сітуацыю палітычную трошачкі ў Беларусі, бо Менск у страху, прынамсі так сказаў наш эксперт, мае дыстанцавацца цяпер ад Масквы у страху ад таго, што Кіеў можа звярнуць на Менск таксама сваю вайсковую увагу. Ну і у нашым галасаванні, чаму дзень Расіі ў Менску правялі сёння так сціпла, гэты варыянт толькі 18% набраў, але бальшыня 52% на агул прагаласавалі за варыянт, што за дзень такі Расія, праігнаравалі фактычна. Сёлета беларусы не заўважылі, што дзень Расіі нейкім чынам на тэрыторыі нашай краіны адзначаўся. Афіцыйныя ўлады таксама амаль што. На гэтым ўжо час завяршаць студыю Белсат. Дзякую гаспадарству за вашу увагу, лайкі і каментары. З вамі былі Алей Залеўскі і Юлія Лабанова. Да новых эфіраў, да сустрэчы на Белсаце. Пакуль.